Что такое стиль? Вот что такое стиль? Что это? Что? Что они такие червоненькие? И волосы, и аксессуары. Use of free will. Кастомайзинг. Кастомайзинг, My of boy. course. Як заговорила. Хочу індульгенцію. А коли ти нормальну працю знайдеш? Є що мерковать. Голову не помыл, у краму не пойдешь. А стилю увогуле не існує. Може, існує, але гэта складана. Так, сёння паразмаўляем пра гэта, пра моду і этыку з волі і этыкай. Рабіць гарбатку, сядайце, будзем. Вам комфортно? Я трохи, ведаеце, рабілі флюорографію? Я просто быццам бы это прыціснуўся грудной клеткай до холодненького, і трэба зрабіць так: вдох, не дышаць. Не дыши, Микит, не дыши. Блин, а ведаеце, што перад флюорографіяй трэба малака папіць, каб мамка не спаліў, што ты курыш ужо 4 А ты ў гэтым годзе рабіў фотографію? Не, я папярэднім не рабіў. Я ў папярэднім не рабіла. А що, варта? Моладзь. Ну так вот, бачиш, я зараз ностальгую по этому экспириенсу. Я просто, до речі, так само не робила. Я не ведаю, де в Варшаві можна зробити флюорографію. Сябры-сяброўкі, перед тым, як мы пачнем, зрабіць там флюорографію, ну, усялякі, калі не рабілі ў гэтым годзе ці ў мінулым, памятаеце, пра гэта, это важна, а мы сёння з вами паразмаўляем пра цікавае, пра моду, пра стыль. І з намі сёння ў гасцях шароўнейшая, выдатнейшая Воля Этыка, якая мастачка па уборах, калі так можна выразіцца правільна, па касцюмах, і чалавек, аўтарка, стваральніца праекта «Этыка». Вось тут паляцелі на экран фотачкі прыгожанькія. Вось, калі ласачка, вы ведаеце, калі што, дзе гэта ўсё знайсці. Ну і мы сеню, мы просто модныя. Да, мы заўсёды просто модныя. Мяне ў дзяцінстве просто уранілі ў такую великую чару з модай. В Модамакс тебя уронили? Со стылем. И я выхожу и такой, ведаешь... Нет, мы тебя окунали за одну пятку у реку Модамакс. И просто у тебя на одной пятке там, типа, блин... Там мое слабое место. Там я надеваю эти слепоны. Червоные. Там ты носишь твое. Твое я любил. Я так само, у нас Блин, больше я ничего так не было само. в городе. Твое и это, боже мой, и славянка. Это так называется? А у нас Светанок Трикотажная был. фабрика? Светанок. Светанок и трикотажная. славянка, по-моему, у нас Так, еще так. такое. У нас крама «Світанка» і маладзечная мебель была ў адным будынку, і гэта вельмі яркі ўспамін з дзяцінства. Ты типа, можешь просто никуда не выходить. Ну. Тебе еще потребна продуктовая крама, и ты просто живешь, Да. помешиваешь Светанком. А потом у городе заявляется твое, и ты так... Сюда. Ну, усе ходили у худаках з пупыркой з Adventure Time. Было. И с «Зорными войнами». Так. Было. Было. Ну, что вы скажете? Вам тепло? Мне вельмі тепло. Мне, да. А ты уже змёрз? Мне там, калі што, буржуйка. Ну, типа, под гэтым усім я просто, ну, типа... Микит, может, твой пледик поднять? Что сиди, мерзни? Съехал с Беларуси, то мерзни сиди. Так, это мы вырежем. Не, мы гэта не выражаем. Не, мы только это покинем, на самом деле. Ты ведаеш нас, ну, типу, Конечно. наш асабісты стыль, Конечно. як людзей. Таксама тут, напэўна, будуць нейкія фотачкі, каб мы з Мікітам павыёжваліся. Але не, жартую. Што бы ты змяніла? Скажи, что ты думаешь про наш Ось стиль? як чоловік який розбирається все-таки у А я розбираюсь, уборах, Микит. у костюмах. Да, ось Мы я спадзяемся, что ты А разбираешься. я вот сказала, что разбираюсь, значит, І разбираюсь. що ось, може, є нейкая парада, може, ось концептуальна. агульна. Что изменить в вашем стиле? Так, додать. Може, ми щось, може, якийсь тренд пройшов, а ми все ще гэтым користаємося. Пытанне про стиль, магчыма, ёсць, ведаеш, вось гэта гісторыя з трэндамі элегантскі. Калі пытаешься, типу, што змяніць, то змяняецца то, што ты не адчуваеш больш на сабе. То бок, што такое стыль? Ну, увогуле, вось што такое стыль? Гэта Это для тое... тебе пытанне мы хотели задать. Так. Давайте паразважаем разам, што такое. Я раскажу, што для мяне стыль. Для мяне гэта, у любым выпадку, адзенне — гэта мова камунікацыі. Блин, это кайфовый тейк. Гэта кайфовы тейк, ну таму што так і ёсць. Таму што у любым выпадку гэта тое, з дапамогай чаго ты распавядаеш свету штосьці, што ты хочаш сказаць пра сябе. Кшталту «Звярніце на мяне ўвагу», альбо «Не чапайце мяне сёння», альбо «Я мастачка», альбо «Я Вырас у супернейтральна». Бабруйску. Вырас у Бабруйску. Ну, ты таксама праз адзенне Вывезіце гэта на можаш мяне. сказаць. Я вырос у І Бабруйску. таму... По тебе бачу. Как меня зараз побачили з Бабруйску. Ну, вось так, поднялся. Ці опусціўся, Мікі? Не, ну... Ну ладно, поднялся.
Я просто менавіта вось у гэтым годзе пачала вельмі ярка адчуваць, што вось я штосьці апранаю, нейкую там рэч, якую я набыла там 3-4 гады таму. І я гляджу на сябе і такая: жанчына, што это? Што з табой было не так? Ну, што з табой не так? Што ў цябе сёння не так? Я разумею, што вось тое, што я бачу, гэта ну, не я. І я такая: так, гэта мы аддадзім сябрам альбо камусьці кудысьці гэту рэч прыбярэм, бо я больш не адчуваю. І яна размаўляе са мной на розных мовах. І вось тады я штосьці мяняю ў сваім стылі. Таму такое пытанне, калі вось вы адчуваеце сябе канфліктна у адносінах з сядзеннем, канешне, стыль трэба мяняць. Слухай, а як Калі тады не, то знайсці не. нешта новенькае? Ну, вось я знайду для сябе комфортную фармат, дзе я вось звыкся, вот как Джобс, умоўны, да? Вось гэта комфорт, падаецца мне, вось, што я апранаю вот, там адзін той же гольфік. Я так люблю слово гольфік. Long sleeve. Гольфік. Але так, гэта розныя рэчы, дарэчы. Ну, of course. Of course, you know. Sure, Это guys. turtleneck. Глядзіш, сколькі details. Глядзіш, якія details в этом піджаке. Я вось называю это свой гольфік, я называю гэта свае джинсы, напрыклад, там кеды. Так. І вось у мяне іх набор 800 штук, і я ў гэтым вось як забетанаваны, у тым, што мне комфортна, і яно мне пасуе every day. Так. Like, і быццам бы, вот просто для мяне тады, што стыль і вось мода, гэта таксама пра нейкую вось змену, пра нейкія вось таксама пошукі чагосьці новенькага, спалучэння чагосьці цікавага, і быццам бы складана знайсці новыя цікавыя спалучэнні, не пагружаючы сябе ў некамфортнае. Слухай, ну, па-першае, для таго, каб іх знайсці, існуюць стылісты. Яны не проста для таго, каб рілсы піліць в інсце, яны сапраўды працуюць, і яны могуць табе... Схавайся. То бок, калі у цябе ты адчуваеш вось такую патрэбу змяніць свой стыль, ты хочаш яго змяніць, і ты адчуваеш, што табе гэта складана зрабіць самастойна, ты можаш звярнуцца да стыліста, да стылісткі, і яны табе дапамогуць, бо ну, сапраўды клёвыя стылісты, гэта іх праца, гэта рабіць, яны гэта робяць вельмі клёва, калі ты ну, глядзіш на кейсы, як людзі працуюць, то ты разумееш, што ну, пэўна, працуюць. Ну, а калі у мяне няма грошай на стылістаў? Тогда... Дзе мне ўсё бабру... Ну, бабруйску, можете знайсці. Глядзі. Дзе мне у Калінкавічах знайсці стылістку? Тут ужо такая гісторыя, што ну, ва ўсіх, мне здаецца, нават у Калінкавічах так, ёсць інтэрнэт. Ну, Пішыце людзі з Калінкавічаў. калі ласка. Ці А ёсць калі няма інтэрнэт? інтэрнэта, як яны напішуць? Ну, так вось мы і даведаемся. Ці, І так, калі пад гэтым відэа ведаю. няма комента «Я з Не ведаю. Калінкавічаў», мы робім выснову, што Што ў інтэрнэт. Калінкавічах няма інтэрнету. А калі бачым, то все, ну, дапамажыце нам вырашыць эту спрэчку. Не, я быў в Калінкавічах, там ёсць інтэрнэт. Ну, канешне, ёсць, звычайна. Я пра тое, што ты шмат натхнення можаш знайсці ў тым же самым інтэрнэце і проста спрабаваць. Ну, ты знайшоў такой, блин, ну, здаецца, што гэта вось маё. Ты спрабуеш. Магчыма, ну, я люблю спрабаваць, не набываючы рэчы, я просто хожу, і вот там в секондзе, дзе я гуляю, вот недавно я шубу, футра знайшла. Такая, моя. У секондзе. Да, блин, моя шуба. Я давно хотела сабе гэта футра. І я яго апранаю такая, ну, блин. Не то, не Не спрацавала. працую, ну, все, пайшла далей. Поплакала трошки, ну і пайшла далей. Вось мне сумна заўжды в такія моменты. І ты спрабуеш, а потым ты апранаеш штось такое, блин, маё. І ты забіраеш сабе гэту рэч. Альбо, ну гэта такой уже больш такі радыкальны метад. Альбо ёсць такі больш софт метад, ты тыя ж самыя рэчы, просто гэта таксама зараз супертрэндавая гісторыя у інсце паўсюль, калі ты звычайныя рэчы апранаеш неяк інакш. Ну кшталту вось джинсы, да? Бачылі, як джинсы на выварат апранаюць? Ну гэта ж кайф. Ну это ж, ну, выглядае вельмі Блин, прыемна. я спачатку думаў, што это адмыслова зробленыя джинсы. Ёсць і адмыслова зробленыя, а некаторыя проста выварочваюць на выварат і ўсё, і ходзяць так. Кайф. Калі ты, напрыклад, у цябе ёсць, ты кажаш гольфік, і у тебя ёсць там кашуля нейкая. Ну ты вось бярэш, і гольф неяк з кашулі цікава. Блин, у меня на районе есть мужички, которые в шиворот на выворот ходят такие. Я Это думал... ад зглаза, Никита. Я думал, это стыль. Я спочатку думал, что помылились зранку. Ведаешь, такие они что. Ну. Но вось теперь бачу сенс. Вось, таму варыянтаў шмат. Вось беру, вось у меня есть спадніца. Я такая, а чаму мне апрануць яе як сукенку? Такая, клёвая сукенка. А потом такая, так, вось у мяне ёсць вось гэта, там, не ведаю, штось, ну вось джинсы тыя ж самыя.
Так, а давай-ка я их чикну. Чик і шортики. И шортики. А вот того, что чикну, что-нибудь еще наверх. Слухай, я пам'ятаю, я так Бобруйську. Чимся випуск про Бобруйську не помилуюся. Я просто почав от це своє стильове життя десь там, ще з Коли у тебя в чану ранили? Караньов. Так. І я пам'ятаю, що ось були у мене штоні такі червоненькі, і що, по-моєму, вже вік їх скончився. І я думаю, думаю, зроблю шортики. І я не пам'ятаю, ці то я помилився. Ці-то у мене був такий імпет. Ну, я не пам'ятаю. І як ти їх чикнув? Ну, я їх чикнув високовато. Ну, я подумав, Не, ну що... такие ножки ховать, Микит. Да, я ну. так само подумал, не гублять ж добро гэта. І я надел гэтыя шортики. І нейкі мне еще такие кидосы были так само подубитенькие. І я пришел в место, яким я тады працаваў, на выходный день пришел, в креативную простору. І памятаю, что хтось там подглядел, сказал, ризыкова. Ризыкова. Я подумал, ну не дарма, значит. Но я, по-моему, больше их не надевал. Я про гэта я зачапілася за тое, што ты сказала пра сроды камунікацыі, і мне адразу захацелася чамусьці ўзгадаць альтушак і нормісаў. Что это? Ну, ось мы альтушки все. Так, добра. Мне пытаецца так, а як апісаць, што такое альтушкі і Не, ну, нормісы, трэба калі гэта не ў прызнаць- тваім асяроддзі? Трэба прызнаць, што гэта больш гумарыстычна. Так. То бок это нельга ўспрымаць сур'ёзна, потому што калі ўспрымаць гэта сур'ёзна, то это ўжо нейкі Так, падзел, але што і это не гэта? сур'ёзна. Ну, маецца на ўвазе, што нормісы, быццам бы, да? Ну, ад ангельскага, наколькі разумею, слова норміс. Яс. Слово альтушкі? Слово альтушкі. Окей. Яс. Гэта, глядзі, вось альтушкі, это ад слова альт, альтэрнатыва, то бок вось ёсць нейкая асноўная плынь, такая вось, дзе вось як правільны, як нармальны, як канфармісткі можна выглядаць, а альтушкі, да, вось этой мужчыны, жанчыны, Супраць. яны як бы, да, яны альтэрнатыўна гэтаму, што то бок это там і фарбаваць валасы, і нейкае праяўленне вось у стылі, у вопраце, какой-то overdressing, maybe a little bit. Вось, а нормісы — это людзі, якія у прынцыпе быццам бы не цікаўляцца гэтым. І ніяк вось, як ты кажаш, камунікацыя, да, типа, вось камунікацыя праз вопратку, они быццам бы никак і не камунікуюць, ніякага месседжа вось і не вкладваюць у гэту. Ці нават я б сказала, што не тое, што не камунікуюць, таму што я ўяўляю людзей, якіх можна назваць нормісамі, якія камунікавалі бы тое, што ў іх ёсць грошы, напрыклад, калі б яны апраналіся ў там брэндавыя рэчы, ці ў іх ёсць, не ведаю, яны ведуць спартыўны лайфстайл, калі яны апранаюцца ў гэтыя свае трыкатажныя касцюмчыкі. Гэта больш пра вось неканвенцыйны месседж, але просто праблема ў тым, ну не праблема, прыкол просто ў тым, што быць альтушкай стала як бы новай норміснасцю. Ну, І... Мне так само ж здаецца. Так, тому што ну, усе паўсюль альтушкі. Ці мы живем у бурбалцы. Вось, магчыма і так. Гэта наша альтушная бурбалка. Ці гэта просто мета-мадэрн уже, якім мы... Слухай, ну не, я часам ладжу такія, ну не эксперыменты, а мне для працы гэта трэба рабіць. Летом, напрыклад, сажуся, замаўляю каву на терасу і просто назіраю за людзьмі. Бо мне, да, которые в одежде, за голымі не назіраю. Так people watching гучыць не буду. Так, гэта калі ты просто асалоджваешся тым, што ты глядзіш на... Да, но я не то, чтобы асалоджваюсь, я назіраю, каб штосьці цікавае знайсці, ухапіць, альбо просто паназіраць, што адбываецца зараз, як людзі апранаюцца, што яны абіраюць. І мне здаецца, што тэйк Ксені, ён мае сэнс, што альтушнасць — гэта новыя нормісы. Як загаварила женщина. Все, ты уже посидела з зумерами, літаральна. Просунулася ў гэтым пытанні. Ну, што так, ну, мне здаецца, што так і ёсць, што зараз вось такіх вось, ну, типу, нормісаў, іх на вуліцы, ну, ўсё адно людзі жадаюць неяк выдзяляцца нібыта. Ну, ёсць адчуванне, што быццам бы, ну, некаторыя не. Ну, канешне, ёсць. Канешне, ёсць. Але зразумела, што мы не можам гэта разглядаць у кантэксце ўсіх узростаў, усіх пакаленняў. Нельга спрашчаць так. Канешне. Але калі мы зараз будзем, ну, вядзем гутарку пра моладзь, то, ну, гэта дакладна так. Гэта дакладна так, што, ну, калі не кожны, то кожны другі, ты глядзіш такой... О, нешта сваё. І валасы, і аксесуары, і абутак. О, вау. У меня тады...
У мене тут з'являється питання, ось це на попередній топік, я просто вирішив почекати, поки ми про це порозмовляємо, а потім задати це питання. А я потім вернуся до гэтага. Нормально. Ну і все, і пока. Глядзі, калі вось мы кажам пра стыль, што стыль, аснова, да, стылю, гэта вось глядзець на тое, што табе пасуе і у чым ты себе адчуваеш комфортна, і вось гэта пакідаць, а што некамфортна, гэта то тады быццам бы з'яўляецца пытанне, як можна ацэньваць стыль, што быццам бы тады гэта неацэняльна. Ну, вось, Так стиль не оценивай. А как ты оценишь стиль? класны, не класны, Стылёва, не стылёва. стылёва, не стылёва. Ну, глядзі, гэта ж у любым выпадку стыль гэта савакупнасць. То бок мы можам ацэньваць, напрыклад, клёва альбо не клёва, там, напрыклад, па прапорцыям падабранае адзенне, альбо клёва ці не клёва па колерах падабранае адзенне. Але вось стылёва, не стылёва, для мяне ўсё стылёва. Просто штосьці мне больш імпануе, здаецца, больш цікавым, а штосьці, ну, супернейтральны стыль. Хто адмяніў нейтральны стиль? Ніхто. А нейтральны стыль гэта што? Ну, нормісы. Стив Джобс. Стив Джобс. Мне падаецца, ён вельмі нейтральны выглядае. Там ёсць стыль, Там стыль, ёсць але ідэя, ён проста ідэя. нейтральны. Ён нейтральны. Можа быць, тут таксама мяжа як з мастацтвам, што вось там, дзе ёсць ідэя, там з'яўляецца стыль. Калі ты робіш гэта без ідэі і без чагосьці какого-то свядомага месаджа, то быццам бы там стыля можа быць менш. Таму што я ўяўляю, што калі ацэньваеш стыль, ну, тыпу, ты гучыш проста як добры чалавек. Я не тое, каб настолькі. Я когда я гляджу на людзей, я час ад часу Сеня думаю... токсик, Сеня, я гэта- памятаю, мы Сеня, когда ходим, он кажет, боже, фу. А што фу? А вы давай Не, мы гэта тебя неправда, спытаем. ён хлусіць. Карацей, што калі ацэньваеш стыль, я разумею, што можна ацэньваць, як ты сказала, пра прапорцыях, напрыклад, добра ці недобра, там сучасна ці не сучасна, трэндова ці не трэндова. І вось калі ты сказаў, што як у мастацтве гэта як ідэя, у мяне была асацыяцыя з смакам. Вось ты часам еш штосьці, і яно такое, яно як бы норм, але там няма нічога... ёсць. Ці яно недастаткова доўга варылася, ці яно недастаткова у яго спецый. І таму ты можаш паглядзець на, там, не ведаю, дзяўчынку, якая пранаецца, я не ведаю, там, хаця б Бершка завозіць, вось гэтыя мас-маркеты, яны завозяць рэчы псеўда-альтушныя, ці нават не псеўда, але проста яны былі альтушныя, але зараз настолькі шмат людзей іх носяць і настолькі, ну, тыпу, нормай стала гэта, што гэта ўжо не альтушнасць атрымліваецца. Але, anyway, але часам глядзіш на бабульку, якая ў сваім, не ведаю, пінжаку, у такой сукеначцы, у такім Паліто. капелюшыкі. З намаляванымі такі вуснамі, паліто. з валасамі, яна ой, да. І гэта не сучасна. Да блин. Але вельмі стылёва. Так, ну штосьці ў гэтым ёсць, Канешне, цікавы смак. Таму што яе індывідуальнасць, яна ў гэтым адзенні. І яна вось такая, яна не сучасная, так, але ну, яна ўсё адно праяўляе гэтую індывідуальнасць. Вось, ну, для мяне, чым больш у адзенні чалавека праяўляецца яго індывідуальнасць, тым больш яно стылёвае. То бок, калі ты, вось, ну, ты такі просты, такі, ведаеш, вось чорна-белы чалавек, і ты носіш чорна-белае, ну, это стылёва. Бок это зложа пра ідэю. Ну, типу, вось, чым больш нейкай ідэі, вось нейкай свядомасці ў гэтым. Я думаю, што не то, чтобы ідэі, а просто свядомага разумення, хто ты ёсць і што ты на сябе апранаеш. Вось так. Окей, а я хочу тады спытаць, пакуль мы ўжо вось у гэтай плыні. Мне падаецца, што ты, можа, ты сальешся з гэтага пытання? Ну, давай. Слухай, рэд-флэгі ў стылю, вось у вопратцы, вось зараз, у гэты момант. Для цябе асабіста. Паль. Паль гэта типа Конверсы з баранжскага рынка. Абібас, Не, ну, Абібас у гэтым штосьці ёсць. Пума, Пома. Паль, я маю на ўвазе гісторыю пра тое, калі вось дакладныя рэплікі. Вось для мяне гэта рэд-флаг, таму што гэта падман. Я просто адчуваю, я вельмі не люблю, калі людзі хлусцяць, і калі вось яны апранаюць рэч, якая як бы брэндавая, але гэта не брэнд. Я думаю, ну вось, ну это ж хлусня. Окей, а лідскія кеды тады? Гэта што? Лідскія кеды гэта не паль. Гэта асобны слой культуры, я б сказала. Слухай, заўсёды ёсць кантэкст. Ну, кантэкст, Ты не так. можаш просто так. У лідскіх кед ёсць... Не, я за лідскія кеды. Мы ўсе за лідскія кеды. Блін, у іх былі... Вы бачылі, у іх былі раней веганскія лідскачы? Не бачу. Не скураныя, не замшавыя, а з тканіны. І яны каштавалі тады ў гуме.
25 рублёў. О. Гэта было 18-й год, мне здаецца. І я на Ну, лета гэта набывала сабе 3 дэмакратычна. пары, бо я іх убівала просто напроч. І кожне лета толькі ў І ліцкачах. они таксама выглядалі, як вот эти Да. Adidas Ну, газелі. амаль. Две полоски замест трох. Але ну, там же, ты калі бачиш, глядзіш на ліцкачі, ты разумееш, що це ліцкачі, що це не газель, которая сделана в Беларусі. Слухай, ну это калі ты в кантэксце, а калі ты вось, напрыклад, ты замежнік, замежніца, які бачыш беларусаў у ліцкачах, то ты можаш Там падумаць. відавочне адрозненне. Я кажу табе пра паль, якая 0 адрозненняў, разумееш? Да, Якая, ну, типу, не за 10 рублёў там 10 на камаровкі прадаецца, а якая і каштуе, ну, больш. І вось дакладная копія. Для мяне red flag тое, што гэта хлусня. Окей. Цікава. Хочу таксама запытаць просто про гэтую штуку, про паль. Таму што я чалавек, які я не ведаю, ну, фірмовыя вось конверсы, я не ведаю, у меня з'явіліся ў мінулым годзе з секонда недзе. Але да гэтага я некалькі разоў у школе, так некалькі год, кожнае лета таксама набывала сабе палёныя вансы. Таму што мне вельмі падабалася, як выглядаюць вансы, таму што я сядзела на тамблере раней. О, Tumblr girl? Канешне. Я там не ведаю, уся гэтая эстэтыка, вось такую арці маладых людзей была ў мяне недзе глыбока ў сэрцайкі, і я ведала, што ў Баранавічах ты не тое, каб, ну... Ты з Барановича? Я з Баранавіча. Баранович. Што? І ты з Барановича? Конечно. Так нам есть што меркаваць. Люблю такое, ребят. Люблю такое. Карацей, я ходила на рынок на паўднёвы. Так зараз уже можна сказаць. Мікіта, ціха. Ну ладно, я не был. У нас было дастаткова пра Бабруйск. Ну ладно. І я набывала вось гэтыя нейкія вансы, таму што я хацела стаць часткай таксама гэтага свету. Я разумела, што ў мяне няма грошай. паўднёвым Ой, гэта вансы гэта вельмі моцная рэч. У ёй супер шмат сэнсаў, і ты вельмі хочаш мець дачыненне да гэтых сэнсаў. А ці гэта таксама штосьці, што не заслугоўвае, ну, не заслугоўвае, а што заслугоўвае тваю непавагу. Таму што, ну, гэта паль. Я ношу паль. Гэта паль. Насіла. Мабыць, і зараз ношу. Хто ведае? Глядзі, тут у мяне ёсць, так, як чалавек, які стварае рэчы, са старых рэчаў робіць новыя рэчы. Upcycling. Customizing. Customizing, My of boy. course, not upcycling. І ёсць такая гісторыя, што ты, як пакупнік, сваёй пакупкай, грошамі галасуеш у бок чагосьці. І, магчыма, калі ты пра гэта не думаеш, і набываеш вансы, таму што табе 15, і ты хочаш быць клёвай дзяўчынай, вопросов zero. Но калі ты ўжо разумееш, як працуе рынок, як працуе, колькі шкоды наносіць паль брэндам, але таксама спрэчнае пытанне. Там некалькі таксама пунктаў гледжання. І калі ў цябе ўжо ёсць грошы, каб набыць арыгінал, і ты хочаш набыць арыгінал уже не проста каб папантавацца, а каб набыць добрую рэч, ну, тады, мне здаецца, тады проста знікае гэта неабходнасць набываць паль. Людзей, якія, я ж кажу, 15 набываюць на базаре вансы, вопросу zero. Ребята, я была с вами. Что я набывала? Конвера. У меня были первые конвера. Блин, у меня так само были палёные конвера. У меня были черные конвера, не черные, червоные, и первые это была паль. Блин, не, ну да, а что робить? Нет, я на самом деле вельмі разумею, но зараз, ну, ні ў коім разе. Я памятаю, у меня такой, коротко, ты дивишся так само в кінотейк, я памятаю, што я ў Бабруйску да пэўнага часу жыцця я яшчэ тады толькі адкрыў для сябе секанды, быццам бы, але яшчэ так не на поўную моц, але тады уже пачынаў неяк бы сабе старацца апранацца, але ўсё яшчэ там хадзіў, конечно, там у тваём Аркфармелі ГДТП, але можа яшчэ і на базар заходжу. Карацей, што такое перыяд жыцця быў? Мне там 15-16, і я памятаю, што я звыкся да таго, што ты бачыш на чалавеку лейбл Tommy Hilfiger або лейбл Adidas, у цябе не ўзнікае пытання. Ты ведаеш, што гэта Тоні Хілфмагер, ну, типу, і Абубас. Там просто трэба прыглядзецца да цэтліка. Нема такого пытання, ну, типа, не стае. Ну, 100%. Чел, ты чё? Ты мэр Бабруйска? Тут Tommy Hilfiger. Вось, і я памятаю, што мне пашчасціла вельмі ў 17 трапіць на пару тыдняў в ЗШ. И я памятаю, что меня здзівіла, я ходил паўсюль и разумел, жесть, это не паль. Яны в оригах ходят.
Багачі. Багачі. А ви розумієш, ну не багачі, ну типу, це норма. Ну, ось, Да. напевно, мені подається, просто палец з нами близька праз нашу какую-то беларускую такую, типу, какую-то мінуле, дзе воно праскакивала досить шмат вось гэтага Абібаса, тому що, ну, Адідас каштуе 2 маминых зарплаты, да, а Абібас там Ну, 30 000. і не трэба забываць, што шмат людзей, якія апранаюць паль, яны не ведаюць, што гэта паль. Ну, што вось гэта Томі Хілфігер, ну, колер цікавы. З Польшчы прывезлі. З Польшчы прывезлі. Что-то французское. І ты вось гэтыя мемы, калі там фотаграфуюць цішоткі з нейкімі ангельскімі фразамі, і там ну, такая чернь напісана Да, просто. І жанчына такая, божий ангелок, і у ёй там, типа, go to hell написано. Ну, шмат людей просто не разумеюць, што гэта. Таму тут таксама, как это, індульгенцыя ёсць, што ну, ты не разумееш. Ну, карацей, мне здаецца, што нават калі няма грошай, то можна знайсці рэчы куды больш цікавыя. Наприклад, проект «Етика». Ну, это так. Ну, не толькі. Пытанне? Да халеры беларускіх дызайнерак і Абсолютно. дызайнераў. Ну, не да халера, яны ёсць. Іх становіцца, на жаль, менш, бо, ну... Што з імі здараецца, куды яны? Слухай, это вось гэта гісторыя про то, а калі ты нармальную працу знойдзеш? Ну, то бок, вось працаваць быць беларускім дызайнерам, гэта гісторыя. У нас няма індустрыі, і у нас няма інстытуцый, якія бы падтрымлівалі гэтую індустрыю і как бы развівалі яе. Давай, я давай. 4-й раз задам. Давай, Микитка, давай, конечно. Well, Воля, red flaги. Может Red быть, flaги. яшчэ ёсць нейкі? Я просто все хочу вкинуть. А, да, ёсць у мяне яшчэ сапраўднае футра. Сапраўднае футра. Ну, то бок все, што скураное, мехавое. Скураное, слухай, буду на 2 стульях сидзець. Ну, паспрабуй. Скураное, яно нібыта, вось асабліва мяне, не так бянтэжыць, як мех. Але, ну, слухай, а раскрый пытанне. Давай агучым тады тут момент, што ты веганка. Да, дакладна. І ўжо са стажам. Амаль 10, 9 год, нешта Ну, такое. уратавала, то бок, прыкладна, там, 4-5 кароў, 100%. Ну, звычайна, 10, так. Вось. Я вельмі пажаю, я вегетарыяню уже 5 гадоў дакладна. І вось таксама стараюся, у меня Вэнс... Ой, все, я уже поехал. Вэнс. Доктор Мартинс. Yes, Мартины у Менску куплены не Мига 3. Веган. Так, Веган мне Мартины. таксама ёсць І мне, такія. до Ну, не такія, речі, зніжку даў, ну, типа, чоловік, який продавав їх, за беларускамоўнасць. О, вау. Шарите? Не побили, а дали знижку. Ага, і то бок у І мене такое веган бывает. Мартины, куплены у Менску со знижкой за беларускамоўнасць. Это не просто рэч, это уже Артефакт. артефакт. Это просто- Паважана, Микита, гэта паважана. Я просто пофлексила. Дякую. Так ось, веган. І твоя позиция. Ты за веган цалком, и вовсе это и не только ежа, то бок, может быть, у людей есть такой стереотип, что веган — это я не ем мясо, но на самом деле это не споживание да. ніякого жывёльнага контенту. Контенту. То бок, это скураныя рэчы, мех сапраўдны, футра, Мёд, воск. мёд, воск. Ну, вось все, што эксплуатуецца жывёльны свет, дзе, Так. каб здабываецца, Ну, дзе выкарыстоўваецца гвалт, каб гэта здабыць. Ё- Гэта да. ўсё cancel. Вось. І ў сваім праекце ты таксама за апсайклінг, за рэюз і... Так. І Ну, ўсё я не астатняе. выкарыстоўваю скуру ні ў якім выглядзе. І мех таксама, ну, не. І шерсціны, штосьці з шерсці, якая вось першая, набываць просто шерсть, ну, тут дакладна не. Окей. І тады раскрый пытанне, калі ласка, вось скура і футра. Чаму ты скуру можаш дапусціць дзесьці? Таму што скура часцей за ўсё гэта пабочны прадукт. Ну, то бок, каб адмовіцца ад скуры, трэба адмовіцца ад мяса ўвогуле. А мех, это, ну, іх забіваюць не дзеля таго, каб есці, а дзеля таго, каб проста здабыць мех. І вось такая гісторыя. То бок там працэс, ён просто вырасціць жывотнае, убіць, зняць мех і выбрасіць астанкі. Калі са скуру, пра скуру мы кажам, то там усё ж такі часцей гэта скура тых жывёл, якія потым ідуць, якіх потым людзі... Это мясная прадукцыя? Ну, звычайна так, канешне. Канешне. Скура, ну... Я асабіста не магу і скуру насіць. Нават калі это і секонда? Не магу. Я вось просто трымаю і такая, не, у меня все, адразу, ведаеш, дементар побач з'яўляецца такой. Карацей, транслюю я тую гісторыю, што калі хочацца скураную рэч,
ідіть, ну, схадзіце в сек, паглядзіце спачатку, бо там яны сапраўды ёсць клёвыя, асабліва Або ў распраніцеся, вінтажках. да, і все, і вы І таксама все, скурная голыя, рэч. хадзіце і все. Весь в скуре. Ну, дакладна. Што, табе мала? Мне зашмат. Сапраўды зараз шмат і вінтажных крамаў, і клёвых онлайн-вінтажак, Vinted, калі ласка, зайдзіце на Vinted, там, ну, супер шмат. Куфар. І вось, блін, сумую за куфар. Сумую. І калі ўжо там, ну, не знойдзецца, то, магчыма, ўжо, как бы, можна і... Сходите тады уже на скотобойню, Да. займите. Да, вот это вот, знаешь, ну, мне, до рэчы, мне не вельмі імпануе такая радыкальная пазіцыя, што хочаш сапожкі, а убей корову. А вы што, не можаш убіць? Складана. Хочаш соевое мясо, вырасти сою. Да, да, ну то бок гэта такая маніпуляцыя троху, якая... Просто мне здаецца, што маніпулятыўным чынам мы, ну, любая мэта, калі яна... калі яе дабіваюцца праз маніпуляцыю, гэта ўсё адно лайно. Ну, типу, 1 на 1 вы памянялі. Таму У чым справа? Ставьте подобайки просто так, без манипуляций. Да, без маніпуляцыі. По любові. Быстренько, падабаечку і каментарі. Ну, не ведаю. Мне падаецца, што калі гэта прыцягвае ўвагу да пытання, то гэта мае права Наколькі? на існаванне. Пакуль ты наступную гісторку не паглядзеў у інсце. Ну, а как яшчэ здабівацца гэтай увагі? Калі ты... Вось гэта цікавае пытанне. І у мяне ёсць на яго адказ. Праз ты робіш гэты працэс, не пачынаючы з абхвату невялікай колькасці людзей, як людзі робяць, калі абліваюць футра, а калі ты абхватываеш сяброў, знаёмых. Не то, што ты прыходзіш у 12 ночы. Ну, що там? Доставайся Як скураную. ставішся да футра? Не, просто, ну, типу, розмовляєш. А яны задаюць пытанне. У меня просто так і было. Блин, веган-полис, я уявляю. Да, Просто это я. сидишь в некий момент, трясешься. Вот так, ты в дверь колотишь. Сейчас такой, веганы придут. Показывай скураные куртки свои. Ну, футра. Где футра? Нема. А если Вы ховаете знайду? футру у подвале. Ну, карацей, так. Про гэту гісторыю за абліваннем фарбай мне не вельмі яна таксама імпануе. Хочу індульгенцыю такую маленькую. Карацей, хочу, каб мы трошки дазволілі сабе пайсці ў абагульванне. Вядома, што нельга ўсіх людзей некай вялікай групы падвязаць пад адну. Конечно. Але мы трошачкі гэта зробім беларусы. Беларусы стыльныя ці не? Ну, звычайно, у беларусаў ёсць свой стыль. Апиши тады, ну скажи, ну вось беларускі Пытанне, стыль. ці ён крэатыўны, сучасны, свабодны, канешне, не. З большасці, калі мы робім гэта. Але ну, тут таксама любое пытанне нельга разглядаць без кантэксту. Ну, то бок, разглядаць стыль – гэта частка моды. Мода – гэта сацыяльная з'ява. Разглядаць стыль і моду без кантэкста палітычнага і сацыяльнага, ну, камон, это што такое? Навошта гэта рабіць? Як у беларусаў можа быць свабодны стыль, калі, ну, привет, на Кресціна был, ну, што? Ну, тут даволі такі складаны і доўгі працэс. Ён фарміруецца, ён становіцца больш свабодны, ён становіцца больш крэатыўны, але ну, ён развіваецца, ён дакладна развіваецца. А ты можаш акрэсліць нейкія, можа быць, моманты тады вось беларускі стыль для цябе гэта пра што? Я не прашу то есть экспертнасці. Зараз? Вось да, для цябе канкрэтна, як ты бачыш беларускі стыль? Блін, слухай, ну тут таксама абагульняць, калі вельмі абагульняць без усякіх кантэкстаў і напрамкаў, то ён такі скромны, сціплы, больш сціплы. Не, ну ты выключэнне. Ну, з кожнага ж правіла ёсць выключэнне. Бо ну, тут, дарэчы, вось нам не хапае гэтага, нам не хапае даследаванняў сацыяльных, якія б датычыліся моды і стылю. Бо мне здаецца, зараз цікава было б вельмі цікава паназіраць, як развіваецца стыль людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі і якія з'ехалі. Бо мне здаецца, там шмат цікавага можна знайсці. Але вось зноў у нас няма інстытуцыі і індустрыі, якая б гэтым займалася. Бо я ўпэўнена, што ёсць вялікая розніца паміж гэтымі групамі людзей. У залежнасці ад прафесій, бо ну, шмат беларускай моладзі гэта IT-сектар, і там, канешне, стыль гэта больш такі пагрешнасць. Ну, вось такі яркі крэатыўны стыль гэта больш пагрешнасць, чым правіла. Таксама цікава было б паназіраць, як праца ўплывае на фарміраванне стылю. У мяне ёсць торба Ташы Кацубы, беларускай дызайнеркі, мастачкі. Знайдзіце яе, калі ласка, паглядзіце, што яна робіць. І ў мяне ёсць гэта торба, і ты бачыў яе. Мы пакажам фота здесь, тут, каб вы разумелі, бо яна сапраўды вельмі незвычайная. І я яе вельмі люблю. Але кожны раз,
я не хлушу, я не преувеличиваю. Кожны раз, калі я яе апранаю, на яе звяртаюць увагу. Ну, звяртаюць пазітыўна неяк? Пазітыўна, але гэта людзі, якіх я ведаю і якіх я не ведаю. І вось я аднойчы іду з гэтай торбай на працу па старówке ў Варшаве, і да мяне проста падыходзіць незнаёмы мужчына, велізарны. І он С такой же торбочкой? Нет! И он подходит до меня, у меня эта торба, ну, вот тут висит. И он подходит, останавливается передо мной, берет эту торбу в руки, вот так. И такой, что то ест? И я стою на его, гляжу, говорю, торба. Он такой, то торба? О, И пошел. И я стою, у меня просто охолодели руки. У меня заклали в уши. Я так спужалась, что... Не, ситуация, правда, вельми страшная. Супер близко до меня. І я просто ось так от і пішла далей на працу. Не, ситуация вельми страшная, я не уявляю, чтобы я робил такую ситуацию, это правда, но у меня одразу відчування, що це іншопланетяне серед нас. Так, ну, яна сапраўды вельмі цікавай формы, і яго здзівіла. І гэта было такое дзіцячае здзіўленне, супер шчырае. Не, ну это... Не меў нічога дрэннага на ўвазе, але я пасля гэтага, я гэту торбу, тыдня два дакладна не насіла. Ты кажаш пра сціпласць, але ў мяне ёсць заўвага пра беларусаў і ўвогуле пра, мабыць, усходнюю Еўропу. У кантрасце з заходняй Еўропай, калі ты прыязджаеш з заходняй Еўропы, людзі вельмі сабраныя. Ну, тыпу, калі ты можаш выйсці ў Германіі, ў краму, у піжамных штанах, і ўсім будзе ўсё роўна. Ой, клёвая опцыя, я яе адкрыла для сябе ў гэтым годзе, абажаю. Мне вельмі спадабалася. Тыпу, калі я нейкі час жыла там, я такая, Бачили бы вы, як я выходжу в жабу? У зелёным капелюшы гэтым. Да, і зелёным шведр. І в этих джинсах. Клёва. Дарэчы, аднойчы я ўзгадала толькі што ў Нідерландах я аднойчы паехала ў польскую краму па варэнікі, таму што вельмі засумавала басая. Тыпу проста без абутку. Гэта было... Ты забылася проста абуть? Не, я просто такая, блин, было б смешна. Просто як, ведаеце, вось гэта use of free will. Калі ты ўзгадваеш, што ты можаш рабіць все, што заўгодна, я просто паехала ў піжамных штанах і басая, і гэта было, тыпу, дзіўна, але ок. А вось калі ты прыязджаеш, там, не ведаю, у Беларусь, нават у Літву, пра Польшу не ўпэўнена, ты разумееш, што людзі не тое, каб выйдуць у краму... Сабрана, так, да? Так, не нафарбаваныя, з бруднымі валасыма. Не, з бруднай галавой нельга з дома выходзіць. Так, нельга. Это першае. Ну, гэта грэх. Ну, это да. конечно. Приезжает полиция моды, знову же, и кажа... Не, ну а что ты еще боссы выйди из дома? Сальные Там алярма ўключаецца на всю вуліцу вось так. І ты сидзіш. Мне просто цікава, чаму так? Чаму беларусы настолькі завёрнутыя на тым, што пра іх падумаюць іншыя людзі? Зноў жа гэта абагульванне, але мне просто я чытала даследаванне. Опа! На гэтую тэму. І там вельмі цікавы ёсць тэйк. Я думаю, ты пагадзішся, што гэта датычыцца больш жанчын, чым мужчын. Ну так. Ну да, есть же нават мемы про Славик Капл. Так, што там вельмі прыбраная дзяўчына, вельмі... У мяне таксама было такое пытанне калісьці, і мне было вельмі важна знайсці на яго адказ, бо сапраўды, чаму так? Асабліва, калі ты пачынаеш выязджаць першы раз кудысьці ў Еўропу, асабліва, я не ведаю, у Скандынавію якую, і ты такой, што ты в кедах? Жанчына з хвастом выйшла, вось, і я на это... Шкарпэткі, сандалі. Што? І мне было вельмі цікава, тому што гэта відавочны кантраст. І ты яго адчуваеш, ты яго бачыш. Карацей, там такая гісторыя. Я не ведаю, наколькі гэта аксіома, але гэта дакладна тэорыя. З гістарычнага пункту гледжання пасля вайны мужчын было знатна менш, чым жанчын. Зноў. І такая гісторыя, што жанчыны проста строіліся заўсёды вось так занадта, каб звярнуць больш на сябе, каб вычапіць мужа, бо іх няма. Да, это же вельмі пакаленческая тэма. Да, такая гісторыя. Ты куды? А, боже, я обожаю эту бабулю. Ты куда пошел? Такой. Типа ты просто звычайный. У тебя у меня складочка вот тут маленькая. Все, это ахлема. Попёрся. Как подстрел, да. Мне заўсёды такое казалі, там з дому не выйдешь просто так. З дому треба... Ну, як подстреленная. А как подстреленный у вас это одно и то же означало? Подстреленный — это короткие. Да. Мне еще подобалась бабуля, короче. Я как-то, модно же, уже хочется как-то проявляться, и не хочется ходить как,
идеально. Как лох. Как лох. Блин, откуда у меня слово такое хлема некое? Хлема? Да, такое, да. Треба забрать себе. Забираю. Каратей и, может, Бобрусь, конечно. Учиться как-то, Ну, да, с звичайно, корнями ну не з физическими. Баранович же яно, ну. Я з помню, я Бобруйського. надел такие с долгим рукавом какие-то речи. Вот рука вот так торчит. Ну, Ну, рэпер. Каратей, да, долгие рукавы. І И що? я с таким что-то куда забираюсь идти. Может, я наоборот до бабули так пришел, и бабуля каже, а что ты как сиротка? Как сиротка? Блин, мне такого не казали. И я подумал, а что так? Она говорит, ну рукава вот эти. І в чым яна думаю, неправая, як Ну, бы. ну да, как сиротка. Ну, да мяне таксама заўсёды ад мамы. Блин, скажу шчыра, таці майму заўсёды было вообще все равно. Ну, одетая вышла Распаўсюджаная і рыса. супер. А вось мама і бабуля, яны заўсёды звярталі ўвагу. І гэта таксама прыляталі нейкія такія гісторыі, але зараз, вось, дарэчы, цікава, як у вас зараз. Зараз мама моя, калі глядзіць на нейкія там мои дызайнерскія рэчы, она такая, Олечка, а вот тебе это точно нравится? Я говорю, да, мам, мне это, ну, подобается. Олечка, тебе в этом холодно. Так само. А тебе вот, ну, тебе удобно в этом? Я говорю, так. Ну, хорошо. И я разумею в этом, ну, хорошо, что подстрелок. Я памятаю, блин, у меня бабуля так само спробовала меня все опрануть, когда я перестала опранаться, как бабуля меня опранала. И я приходил домой, в чем-то секонда, там могло быть что-то там порванное, потертое, отрезанное, какое-нибудь там, ну, типа, оно прям стылевое и выглядает добро. Ну, принамсі на там той момент меня так докладно А вы что думали? Отгадайте наступное слово, какое скажу. Угадай, що викидав. І мені докладно, принамсі, так подавалося на той момент. Алло, слабо повторить? Вось. Ну, вот я в шведер в этом. Ну. И бабуля втихую. Зашила? Она достает на трясольки шведер некий, не буду дедовый. Ну, типа, дед помер за 2 года до моего народжения. Какой-то шведер. Приносит и говорит, Микита, во, тримай. Я говорю, что это? Она говорит, шведер тебе. Нормальный. Я говорю, откуда себе это? Она говорит, неважно. Я говорю, на во что, блин? Она говорит, ну, это чистый новый. Я говорю, бабуля, у меня новый шведер классный. Она говорит, ну, этот чистый новый. Возьми его. Ну, есть такая надень. гісторія. Да, тому що, ну, вось ми, вось, ну, у іх же таксама гэта была з школы, з гэтай формай, з гэтай заўсёды формай на працы была гісторыя. Ну, таму тут чыста гістарычны кантэкст. Таму што я пра гэта не думала так шмат. Блин, это типу, кайфово, я, когда ты я, подумаешь. я разумею, што мода вельмі звязаная з соцыумам, але Конечно, чамусьці я не думала конечно. пра тое, вось, пра дефіцыт мужчын. Ну, Про то, а что про то, так что оно умеет. все должно быть ровненько, не подстрелочно, это чисто школьная форма. У мяне няма адказа на наступнае пытанне. Калі ў цябе таксама няма гэтага адказа, але мне просто трошачкі хочацца паразважаць, а што будзе з намі, ну тыпу што будзе у будучыні з беларусамі, тому што зразумела тады гэта, канешне, школа вельмі доўга, праца вельмі доўга, і гэта ўсё змяняецца таксама там 10-20 год. А зараз усё змяняецца кожны год. Тренды ў тыктоку, Pinterest, мас-маркеты, усе гэтыя рэчы. І ты заўсёды, ну тыпу, ты заўсёды ў нейкім руху. Я просто, што я спрабую спытаць? Вось гэта генерацыйны праклён, які ляжыць, напэўна, на нас, на беларусах. Як ты думаеш, што з намі будзе? Таму што ты сама кажаш, што, ну, інстытута ў нас няма. Так. Гэта праўда. Ну, тыпу, беларускія Так. паказы мод вельмі часта гэта, прабачце. Показы. Ну, чаго? Ну, там... Ой, ужас, так нельга казаць, господи. Ну ладно, ну Мы, так. мы з высока трошки паглядзелі. Ой, ну все лайно, я тобі так скажу. Вот это не, яны на пачатковым, не на пачатковым, а на фарміруючымся ўзроўні. Вось так скажем. То бок гэта ўзровень, які ўсё яшчэ фарміруецца і вельмі медленно гэта робіць. Блин, я не ведаю. Я памятаю, что, может быть, это так само Не, залежит... был росквит. Блин, ребята, был Слушайте, такой белорусские росквит. хипстеры, это же, боже мой, это целовать. Ну, ты помни. 18. Микита Белевич, я бачу. Поцелуйте. Это целовать. Не, я памятаю просто свое вражение. Я в Бобруйску, ну, рухал как бы локомотивчиком, да, наперед. То есть стиль, широ кажучи, памятаем мы все. Но я памятаю, что неяк в подлеткаўстве мне было как-то простей з гэтым, я смелей, и широ кажучи, ни разу, ну, типа, прям какого-то там физичного гвалта, звязаных з тым, як я себя проявлял, а я проявлял себя досить активно. Типа, и по мерках там 16-17 года Бобруйска досить так само ризикована. Чырвоныя шортики. Червоные шортики, синие там памятаем. волосы, эти позногти. Я фарбовал позногти у Бобруйску в 2018-2017 году. Ну, это Вы разумеете? Крейзи.
это, типа, эквивалентно самозабойству. Конечно, Если вы подумаете, вы разумеете, какими ахвярами это шлях. Я был была пройден? Эма в Барановичах, я разумею. Ты что? Не, короче, я просто потому, что флёр таки был, что это опасно, что это небяспечна, но у меня было 0 канфліктных сітуацый, якія былі бы actual небяспечнымі. Былі моманты, дзе хтосьці штосьці крыкне, былі моманты, дзе хтосьці штосьці спытае з такім, типа, дакалупваннем. Вось. Але ніколі нічого... Ну, от был, вот, в іншы бок былі класныя моманты. Адкуль ты не чакаеш. Я памятаю, мы з дзяўчынай па Бабруйску ішлі. Я был на какой-то белой кашуле, синіх волосах таких яскравых. У меня были ружовые волосы. Мы что-то праз парк шли. И там парк, альтаначка стоит такая. И звычайные белорусские такие, ну, выпивохи нейкие. Ну, типа, люди там пасля завода быццам бы сидят и, может, у них там адзначаюць смену нейкую, я не веду, конец дня працоўнага свята. Кожны дзень свята, я так згоден, скажу. Я згоден. И вот такая компания, ну, досить звычайная. И мы проходим мимо, и они такие, типа, ребят, мы такие, зараз будет что-то. Они такие, ребят, а подойдите сюда, подойдите. Мы такие, ладно. Мы подходим, и они такие, ребят, вы такие прикольные. Блин, вообще класс. А вы такие, о, это что-то так смело, так круто. А давайте фотку сделаем. Вот, О, реально? Да, сделали с нами фотку. Вау. И такие, блин, ребят, ну вы крутые, ну вы классные, ну все, давайте. И мы такие, и пошли далее. И я такой, ого. Вось, так што быццам бы, можа быць, я згодны, што дзесьці там у беларускасці зашыта вось гэта вось, как-то не вылучацца, не прыцягваць увагу, но беларусы вельмі добра рэагуюць на тых, хто вылучаецца. Ну, не ўсе, дакладна, да. Не ўсе, але ёсць ёсць выпадкі, такая. калі не вельмі гэта, яны так рэагуюць, ну, добра. Так, канешне, ну, так, як, мне здаецца, так паўсюль, тыпу, хтосьці рэагуе на тваю інакавасць добра, хтосьці дрэнна. Ну, важно мець права быць інакавым. У нас ва ўсіх ёсць такое права. І карыстацца ім можна. І карыстацца. Калі хочацца. Калі хочацца. Калі ёсць на гэта ресурс. Давай, дарэчы, пра інакавасць пераразмаўляем уже больш прадметна. Пачакай, Сеня цікавае пытанне было. Про генерацыйны патрон беларусаў? Да, і што будзе далей? Мне здаецца, Блин, прабачце, сапраўды взял і абарваў. Мікіт, мы ўжо звыкліся. Мы ведаем. Нормально. Ты Да, галоўны на Мікіты. гэтай пляцоўкі. Я прашу Мы просто ўсё мяне зразумелі. адмяніць і ўсё. Скура блішча? Ну. Глянь, як недоволен, увагу забралі, ты паглядзі. Мне здаецца, што вось зноўку з-за таго, што... Халера, ну чорт. Мне здаецца, што з-за таго, што мы зараз шмат з людзей раз'ехалася, і я спадзяюся, што шмат з нас потым, калі, ну, не назаўсёды, але ўсё адно будуць павяртацца да Беларусі, альбо проста вярнуцца назад. Я хачу верыць у то, што мы прывязем шмат чаго з сабой. І вось тое, што мы прывязем, тое, што мы нагледзімся, наспрабуем, напрацуем, увесь гэты досвед, мы вось яго прывязем, і ў нас будуць, давайте памарым, у нас будуць супер хорошыя, добрыя ўмовы, і мы вось гэта ўсё спаяднаем, і вось яно стане такім насычаным, шматгранёвым. Адначасова у мяне вельмі шмат надзеі ў гэтым тэйку. Гэта, я думаю, штосьці, што я пару год таму зразумела пра сябе, там не ведаю, калі паехала вучыцца ў Еўропу, пры тое, што я пабуду тут, я набяруся ўсяго, і я павярнуся ў Беларусь і смагу там, тыпу, проста ўнасіць гэтыя новыя штучкі. Але зараз я ўсё больш разумею, што якім бы салодкім не быў гэты тэйк для мяне, для майго мозгу, ён нібы аддзяляе мяне вельмі ад людзей, якія ў Беларусі, таму што я і так аддзелена ад гэтых людзей. Тыпу, мне не тое, каб вельмі шмат каго засталося там. Я не магу вось, ну, тыпу, first hand сачыць за сапраўдным жыццём. І я думаю, што гэта вельмі добрая інтэнцыя, калі мы такія, вось мы павернемся, мы прынясем усё тое, чаму мы навучыліся за гэтыя гады, што мы былі не дома. Але я ўсё часцей думаю, што мы прыедзем, і яны скажуць, не, так пакуль вы былі там, мы таксама рабілі, ну, тыпу, сваё тут. Чаму вы думаеце, што вы прыедзеце адтуль, прывязеце штосьці, і мы будзем браць гэта, тыпу, як лепшая опцыя, якая ў Мне нас падаецца, ёсць. што це будзе класны мікс, таму што Было штосьці б вельмі файна. самабытнае і класнае, і вельмі натуральнае, жыве і развіваецца там Канешне. Беларусі. Это вельмі крута. Я гляджу таксама на мастакоў-мастачак, якія з'яўляюцца на музыкаў там і на ўсіх астатніх. І, ну, тыпу, это просто будзе, мне падаецца, класны мікс. Я таксама думаю у гэтым напрамку, і каб вось не здарылася гэтага канфлікту, пра які ты кажаш, мне здаецца, што гэта адпавядальнасць, яна зараз у нашых руках. Кшталт таго, што, ну, вось, у нас з каліжанкай, напрыклад, ёсць тэлеграм-канал, прысвечаны беларускай модзе. Называецца «Гарпі Базар». Подписываемся. Інтэграцыя. Да,
І чаму я вырашыла пра яго сказаць, таму што гэта складана назіраць за тым, што зараз адбываецца ў напрамку моды ў Беларусі, і складана знайсці штосьці новае і штосьці больш крэатыўнае, чым яно было раней, але яно ёсць, яно з'яўляецца, якая б там мода ні была, яна ёсць, яна развіваецца, людзі робяць клёвыя штукі. І мы ўсё адно намагаемся, як бы гэта складана не было, назіраць збоку, але мы назіраем за гэтым, і мы пішам і пра тое, што ў краіне, і пра тое, што па-за межамі краіны, каб не раздзяляць гэта ўсё. І яно, мне здаецца, што гэта ўсё, сапраўды толькі ў нашых руках. Вось, каб не будаваць гэты канфлікт, давайте просто не будаваць канфлікт. Давайте. Каб не будаваць канфлікт, давайте не будаваць канфлікт. Я за. А я так скажу. Ось ты сказала, што мы тут чамусь навучыліся, вернемся і раскажам, а я і Беларусі ўжо все ведаў. Конечно, ты ведаў, Мікіта, конечно. Я в Беларусі ўжо все умел. Ты самы разумны. Я вось тут больше нічому не навучился. А Только чаму что ты навучишься? голым сидеть перед камерой. Ерунде какой-то. Ерундистики. Ну, калі сур'ёзна, то дзякуй вялікі вось за гэтую працу, тому што мір моды гэта мір моды. Мір моды. Гэта як крама. Блин, крам ожидаюсь мир моды. Так. Карацей, мы ўсе, мы не можам не дакранацца моды. Мы жывем усе ў нейкай модзе, але просто я думаю, што гэта ўсё яшчэ даволі нішавая зацікаўленасць. І я, напрыклад, не ведаю, што адбываецца ў свеце моды ў Беларусі. І калі хтосьці... Сень. Ты спытаеш, чаму я яшчэ не? Не, это мы опустим. Вось мы ўжо размаўляем пра беларускасць, пра розныя сферы шмат. Я не скажу сколькі, я не ведаю, якім па ліку будзе гэты выпуск. Але мы раз за разам прыходзім да высновы, што яно ёсць, у гэтага проста няма тыпу рупара. Гэта проста І вось мы тут. Інстытуцыі і індустрыі. Да, оно все вось такое разрозненае, а каб гэта ўсё сабраць разам, яно нібыта не збіраецца. І вось трэба гэта вось как бы збіраць. Але вось хуткае пытанне, Мікіта, прабач, хуткае пытанне. Не выбачайся перад Не ім. выбачайся передо мной, Сеня, хопіць уже. Ну, Я павінен. Можаш нават сказаць так ці не, і вось проста адзін сказ. А ці можам мы, вось людзі нашай генерацыі, нашы фрэнд-групс, таму што ў нас вельмі шмат таленавітых знаёмых у розных сферах, ці можам мы пабудаваць гэтыя інстытуты? Ці можам мы распачаць... Падубаваць, так бы сказаць. слухай, конечно, но... Сорамна? Опа! Оп! Такі ты жук, просто. Вы яго взяли, каб ён псаваў вам шоу, да? Каб ён такой, по-брускі. Слухайте, Час ад часу ён добра жартуе. Все не можа быць ідэальна, давайте прызнаем гэты факт. Ну, не так Павінен ідэальна, быць як ты. элементик. Летальная фейс-карт адбываецца. Што хацела сказаць? Ці можам мы пабудаваць гэтыя інстытуты? Спрос рождает предложение. Таму, калі я сутыкаюся з думкамі кшталту «Ой, беларуская мода – это ерунда». Это ну шо там? Ну это ж фу. Ну что, вы видели? Славянка. Ну, ну это... И я такая... Сметанок. Тут, сюда, ты присаживайся, зараз покажу. Калі ёсць цікавасць збоку, калі ёсць спрос, калі ёсць цікавасць, калі ёсць... Просто вось ты задаеш пытанне, блин, а што там па беларускім дызайнерам? Хто яны ўвогуле, што яны ўвогуле, што яны робяць? То, канешне, гэта ўсё будзе спрыяць фарміраванню гэтых інстытуцый. Бо так, ну, это как с сортировкой мусора в Беларуси, вось гэта гісторыя. Типу, навошта сартировать, если одна машина все збіраем? Люблю такое пытанне. Ну, так мы, ну, там же такая же гісторыя. Типу, ты сартируешь для того, каб ну, звычка сфарміравалася, каб людзі бачылі, каб ты звыкся. Бо гэта невыгадна... Адкроем інстытут моды. І што мы, во што мы будзем? Навошта, калі няма цікавосткі да гэтага? Калі людзі думаюць, што беларускай моды не існуе, альбо калі яна існуе, то это... Світанак. Світанак. Ну, світанак таксама частка беларускай моды. Дарэчы, ёсць добрыя рэчы ў іх вельмі. Таму мне здаецца, і я заўсёды призываю к этому, к тому, каб людзі цікавіліся. Я не кажу пра восхищались, превозносили, там, казалі, што беларускія дызайнеры лепшыя ў свеце, але каб просто вось была такая пытаннічка узнікала, типу, трэба, блин, цікава паглядзець. Што хачу сказаць, ведаеце, можна колькі заўгодна добрых думак агучыць, да, колькі заўгодна цікавых рэчаў, але ёсць радкі, з якімі складана спрачацца, як сказаў адзін вялікі беларускі музыка: мода прыйшла, плывуць аблака. Мода сышла, плывуць аблака. Май і февраль плывут облака.
Что не напяль. Что плывут не облака. напяль, плывут облака. Сейчас, подожди, слезы выйдут. Слезы правильные, потому что Прекрасно. белорусский постпанк ведае, як выбіць слезу з чалавека. А беларуская мода выбівае слезу з нас уже пэўны час. Вось. Встал и Паважаныя тэлегледачы. Не, ладно, это я, конечно, жартую. Слухай, я хацеў вельмі, каб ты нам сказала, можа быць, вось паказаць табе фота нейкіх вось беларусаў, каб ты что-то падказала, можа быць, па стылі, но мы зразумелі, што парада універсальная, правильно? Што там капацца стылю? Вось На самой справе гэта не, ну, на базе свайго досведу магу сказаць, што людзі часта вельмі хацяць нейкіх змен, змяніць штосьці, але баяцца запытацца, бо гэта, ну, ёсць думка, што ты адразу сутыкнешся з нейкім такім... з крытыкай нейкай? Да. І таму гэта клёва, калі сам чалавек прыходзіць і пытае: вось глядзі, вось гэты лук, а вось гэты лук, а што ты можаш... Бо, ну, мая праца кожны дзень назіраць за адзеннем. Гэта сапраўды... Ну, так атрымоўваецца. Яно стаіць, а я назіраю. Мікітка, вось з кожнага боку, вось так. Ну, все, тады Оно не рухаецца, а я назіраю. А калі ты працуеш зусім у іншай сферы, калі там, ну, у цябе просто няма часу, каб бы зайсці і паглядзець, што там, ну, можна, як гэта адзенне апранаць на сябе, то гэта клёва, калі вось сам чалавек, ён такой: так, мне цікава, я вось ведаю, што эта чувіха шарит, напишу, запытаю. І мне вельмі падабаецца, калі мне так пішуць, типа: Оль, вось я апранула, вось скажы, нармалёва ці не очень? Такая: ну вось нармалёва, але давай вось так паспрабуем. Ты вось пра гэтай джинсы давай на выбор. Такой: о, вау, цікава, клас, дзякуй. Вот это обожаю. А калі вось так, типу, паглядзі на фатаграфію, што чалавеку змяніць. Змяні сваю падыход да вось гэтага галаву. Кожны раз, калі мы выкладаем... Кожны раз, калі мы выкладаем аутфіт-чек у сторыс, мы тэгаем там Олю Этыку. Да? І чакаем, пакуль яна скажа нам штосьці прыемнае. Бліц, мы задаем твоё пытанне. Або адно, або іншае. Трэба абраць, адказаць трэба коротка і не думаючы. Я буду рада, калі... Ну, слухай, не, это мы придумали. Давай, Сеня, давай бліц. Жанчыны наперад, я ведаю. Ну. Абавязковая школьная студэнцкая форма альбо вольны стыль? Абавязковая школьная студэнцкая форма з штодзеннымі днямі вольнага стылю. Найс. Штодзеннымі? Штотыдневымі. Я думаю, што калі гэта форма или штодзённымі? Штотыдневымі. Добра. Вышымайка альбо вышыванка? Что такое вышиванка и вышимайка, ты маешь на увазе тут? Ну, вышиванка, вось кашуля, вось гэта класічная вышиванка. А вы ведаете, что она не называется вышиванкой? Что это придуманное слово? И вот этнографы, шмат этнографов, я сустракала, они такие: не называйте так, это выдуманное слово. Кашуля. Кашуля. Ну, вось выдуманное слово так, вышиванка. А вышимайка? А вышимайка это был суперклассный проект, может, памятаешь, краму Simple By. Вось, там были такие тишотки з таким вось тут так, у вас есть гадзінка про вышыўку беларускую паразмаўляць? Не вышымайкі, дакладна не. Вышыванка, што б гэта ні было, але калі гэта ручны хафт, ручная вышыўка, то гэта. Супер. Кайф. H&M ці твоё? Святло памеркла ў вачах Олі? Не, я, на жаль, не могу абраць ні то, ні то. Ну, это все fast fashion, это... А H&M ці Марк Формель? Блин, мы з Марк Формелем у тым годзе вельмі лаяліся ў інсце, і ў іх супер была таксічная камунікацыя, таму тут таксама... Ні адно, ні іншае. Ну, хочется сказаць Марк Формель. Ну, скажи. Але з іншым СММщикам. Домовилися. Змініться СММщика, Марк Формель. Ці СММницю. Не, ну не трэба змяняць. Не змяняйце, просто на курсах. Просто назірайце, як яны ведуць камунікацыю з людзьмі. Так. Стыль альбо зручнасць? Зручны стыль. А чаму яны ў розных баках знаходзяцца? Ну, Оль, честно говоря, не прям зручно. Я воздержусь от комментариев, як і обіцяла. Этика альбо эстетика? Сень, эстетичная этика? Нет.
Ну, а яны ж усе головой. паядноўваюцца, чаму яны павінны быць типу Ну, ты же асобна? проект этика, а не проект эстетика. Я раблю этыку эстэтычнай. У тым і задумка, каб этыка выглядала эстэтычнай, каб людзі такія, блін, прыгожа і этычна, цікава, ну, клёва. І так можна. Увернулася. Again. Як же яна можа? А та змія прийшла до вас. Апошнє питання. Апошняе пытанне. Якое любіш? Што? Пакуль лепшы адказ. Якое любіш? Якое? Любіш? Што якое? Што захочаш? Радасць моя. Вы дзе гэтых зумеров вы взяли? Шкере! Воля, Якое вось ёсць любіш? розныя рэчы. Яны ўсё гэта такое. Я вже не можу. А якое ты любіш? Мариса, я вже не можу. I can't move it. Оля, дай просто один отказ, дай. Ладно, все, давайте так. Не, Якое? свядомае, ну свядомае, звычайна свядомае. Ну і вось уже оно. Дякую. Ой, сябры, сябровачкі мае любімыя. Дзякуй. Вельмі прыемна з вами было Дзякуй, размаўляць. Спадзяюся, што вам навзаем. таксама было вельмі цікава. Падпісуйцеся, ставце падабайкі, пішыце, што вы думаеце. Этыка, эстэтыка, фаст-фэшн ці секонд-хенд. Скажыце, ці прымуць мяне бабруйску ў гэтай курцы? Адгадайце тэмпературу цела Мікіты. Адгадайце, да, напішыце все, што захочаце, просто каб падтрымаць нас. І Да, абавязкова. хочацца просто, ведаеце, стыль гэта тое, што у вас унутры. Не бойцеся гэта праяўляць, бо свае людзі вас падтрымаюць. А хто не падтрымае, это как вось в стыле, значит, не ваше. Ну не ваше, ну і навошта яно І вам? все. Ну і не патрэбна. Жыць на стыле. Люблю такое. Так. Все?